Добрый вечер. Сёння пятница. Сёння у нас гульня, якая была перамагла ў нас галасаванне, і гэта даволі дзіўная Хайлікс. З ёй яшчэ прыйшлось трошки павазіцца з захопам. Каб вы разумелі, у мяне невялічкі экранчык, гэткі па тыпу на 300 пікселей на 300 пікселей перада мною, і гэта і ёсць уся гульня. Вітаю Рэгана, вітаю Вулчара, вітаю Малаток. Давно цябе не бачыў на стрыме. Так, дайце зараз пакрыху гук яшчэ. Ёсць. Наркаманія та яшчэ. Я упэўнены, мы шмат чаго пабачым. Дайце мне яшчэ момант, правяраю гук. Усё ў парадку. Я думаў, я ў першы момант, калі я запусціў, літаральна, можа, 20 хвілін таму, я думаў, што ў яе ёсць кантролер, падтрымка кантролера, але няма геймпада аніякага. Гэта ўсё клавіатурай будзе. Дайте мне момент. О, полетело. Нечто подтупливое. Усё добра. Я спадзяюся, яна не будзе спяшацца, я змагу просто прачытаць. Так. Гэта будзе, я так разумею, гэта будзе адна з тых гулін, дзе ангельская мне ўвогуле нават і не дапаможа. Што? Я разумею кожнае слово з таго, што напісана, але гэта не мае ніякага сэнса разам. Што? Поні ўвогуле без праблем. Па тыпу, я думаю, што гэта не праблема. Зараз я запихну это у Google перакладчык, бо у мяне нават просто ламаецца печ. Блин. Гэта не мае ніякага сэнсу, літаральна. Я просто прачытаў першы сказ, і я зламаўся. Печ шырока разглядае свае люстэркі. Людзі расцягваюцца каля гланды. Не пытайце мяне, што гэта значыць. Я думаю, што аўтаматычны перакладчык на гэтым таксама зламаецца. Там напісана, што я малайчына, я спадзяюся. Я так зразумеў, што псіхадэл будзе бясконцы. Вы бачыце, можа, я нават і не мае сэнса перакладаць. Дыск Элізіум нават і не блізка. Я згодны. Абсалютна, паехалі. А гэта гук. Панад нескончаным брудам. Не, слухайце, сэнса ў гэтым па-за прамянём, што? У гэты момант Гібі, кароль месяца, падманавая печ панад спустэчанай акеанам фурнітуры. Што? Так пачынаецца твоя гісторыя. Я думаю, тут можна ўжо ўвогуле, што мы ўвогуле не ведаем ангельскі, будзем ратавацца на малюнкі. Я згодна. Прыкладна, мне падаецца, нам будзе прасцей. Акт першы. Што я нахрен такое? Яшчэ, я цудоўна хаджу, вы паглядзіце на гэта. Мне на подыум патрэбна.
што, а я магу неяк? Я не ведаю, які... Прабел працую. Добра. Мяу. Добра, у мяне ёсць код. Ага, это все, что я собрал за жыццё. Ёсць 53 бакса. Угу. Вывучыў абляцівны холоплізер. Плезер. Не ведаю просто. Не. Крышталік. Нормально. Не, я думаю, у прынцыпе, ўсё зразумела. Тут так-то, што тут гаварылі? Усё незразумела будзе. Ось, усё зразумела. У мяне ёсць код. Мне больш нічога не патрэбна. У мяне ёсць яшчэ жукі? Хто вы такія? Так, у мяне ёсць жукі. А я магу? Ці патрэбна нам памыцца? Я думаю, не. Не, давайте помоемся. Помыліся. Ага. Добра. Со мной ўсё добра. Цёплы бурытас знайшлі ў унітазе. Усё нормально. Так. І знайшлі туалетную паперу. Цудоўна. Я могу нас поздравить. Мы малайчынкі. Выпусціце мяне адсюль. Я так разумею, тут выход. Так. Ага. Неблага. Сметница. Знайшлі... А ёсць у мяне нейкія яшчэ кнопкі, акрамя прабела? Раптоўна мы раздавілі яе. Нечакана. Цёплы бурыта ва ўнітазе, так? Гэта ён. Як назва песні. Рэчы. Цёплы бурыта. Інструменты. Вось, у нас ёсць рэчы, якія... Туалетная папера. Можна апрануць як браню. Ага. І крышку ад гэтага самага сметніцы можна выкарыстоўваць як падвышае нашу... Мы уварочвацца можам лепей за ёй. Окей, я лічу, што гэта будзе шчыт альбо нешта такое. Дасье. Вейн. Добра. Апрануцца. Вейн, калі ласка. О, ёсць кнопка аптымізаваць. Цудоўна. Адразу ўсё апранулі. Мы нашу туалетную паперу апранулі як браню. Я думаю, што мы справімся. Павёрка. Альбо не. Тут ні халер не разбярэш. Ты хто такое? Я не упэўнен. Мне ўжо складана. Я магу ўсё гэта сабраць? О, вы глядзіце, колькі ўзаемадзеянняў. Каб вы разумелі, гульня 130 мегабайт. Оп. Дома. Разабраліся з гэтым. Ты хто такі? Вітаю. Добры вечар. Як справа ў цябе? Ты хто такі? Хто ты такі? На паўночны ўсход знаходзіцца горад Зесці. Зесці City of Mangmueltane. Няхай гэтая тэорыя застанецца, працягнецца 1000 гадоў. Ну, окей, я цябе зразумеў. Цікава. Ой, я выключу яму музычку. Давайте включим назад. Я спрабую. Давай парамансім, паспрабуем. Мне падаецца, у гульне на 130 мегабайт можна не чакаць романсаў. Мне, вы бачыце, мне гэты тэкст мозг плавіць. Ён плавіць нават проста чытаючы яго. Я нават і не блізка да паразумення. Знайшлі 47 баксаў. Добра. Ага, тут экраны ёсць. Пайшлі назад у горад. Калі выйду з любога боку, яно мяне адправіць на карту сусвета. Добра, я зразумеў. Карту сусвета, гэта добра. Цацку катошку, неблагі план. У нас ёсць першы квест. Тут мы можам эту браму не адчынім. То бок з гэтага... Што гэта? Вы паглядзіце, я плаваць магу. Добра. Толькі мне няма куды ўплыць. Загадкавая вежа.
Добре. Ти що? Тут написано. Не кранайте ніякі чарапи, альбо помрете. Зрозумів. Дякую. Как почать варп? Повзаимодействуйте с центральным вузлом. Недозволений доступ не дозволяється. Дякую вам за порозуміння. Окей. Я так розумію, мені у першу чергу треба собрати свою команду, альбо нешта гэткае. Гэта ж JRPG ўсё ж таки, калі вы не ведалі у сваім стылі. А вы Baldur's Gate? Baldur's Gate, во! Халікс. Так. Я ўсё яшчэ не разумею ніякіх нават канцэптаў мясцовых. Я магу прачытаць кожнае слово, не разумею ніякага сэнса. Вы што такое ўвогуле? Як персона? Так, гэта персон, толькі Хайрікс. Гара па позывапе Луліан. Бойся культыстаў. Добра, буду баяцца. Нашоў мяса. Навошта тут мяса? Давайте глядзім рэчы. Мяса просто мяса. Можа быць карысным потам. Добра. Тут галоўнае, мы не разумеем, што можа быць пагрозай. Тут по тыпу... Ой, развалілася. Ён вырошчвае жукоў. Мы знайшлі дынаміт. Вядома, што мы яго возьмем. Так, там я бачу две лесніцы, ёсць яшчэ вось адна тут. І тут нейкая нага на ножках. Вы хто такія? О, мне балюча ад... Калі я просто я не перакладаю гэта, таму што гэта калі вачам ну трошки складана, то дыялогі прыкладна такога ж узроўню псіхадэла, як і візуальны стыль. Яны адзін аднаму адпавядаюць. Угу. Ён песеньку нейку наігрывае. Вітаю. Ага, гэта крама. Набыць. У мяне ёсць пісталет, і ён лепей. Так, я зразумеў. То бок мы можам, в прынцыпе, скарыстацца, набыць новую сабе зброю. У нас нават есть 100 баксаў. Але ці патрэбна нам гэта? Яна незначна лепей. Не, давайте не будем. Вітаю. Я не ведаю, навошта мне ванную выкарыстоўваць. А, палячыцца, гэта мясцовае. Трошкі соку знайшлі. А гэта куды вядзе? Вітаю. О! Нічога пакуль не мае сэнсу. Я бы вам коротко пераклаў і перадаў бы агульны сэнс таго, што я бачу, але агульнага сэнса я пакуль не бачу. Я запусціў ужо другі крышталік. Адзін быў у нашай кватэры, адзін вось тут. Цікава навошта. Во, першая карысная рэч. Першая лагічная фраза. Вы можете навучыцца вашым новым магчымасцям праз тэлевізары, якія знаходзяцца паўсюль у сусвеце. Першае, што мае сэнс. Калі вы атакуеце флэш, так, вы павінны атакаваць, потым адпачыць, а потым абараняцца. Альбо ён будзе атакаваць назад. Добра, флэш, так. Спачатку атакуем, потым адпачываем, потым абараняемся. Краёўства Пангорма.
імунная да смертнага дотыку Ambulance Calls. Добра. Находится на захадзе. Цікава. Я падзламаўся так. Я калі шчыра на трэйлеры так-то падзламаўся трошки. Цэлафаны яны тут прадаюць. Добра, а навошта ён патрэбны? Бароніце мяне ад гэтага самага асляплення. Не, давайте не будем набываць. Мне гэта не вельмі патрэбна. Так. Замороженные буррито могуць быць карыснымі projectiles. Это по тыпу тое, што кідаеш. Усё, што страляе, кідаецца. Ага, яго можна набыць у яго. І не толькі шмат мы іх можам набыць. Заморожены буррито можна выкарыстоўваць у якасці зброі. Можна разаграць яго мікрафалёўкі і зрабіць ежу сабе з гэтага. Я чуў, нешта каты разгарнулі. Дайце ка мне момант. Я вяртаўся. Каты залезлі на самы-самы верх шафы, адчынілі і забраліся на самую вяршыню. Там у нас усе скрынкі схаваныя, па тыпу тыя, якія не выкарыстоўваюцца. І пачалі ўжо разносіць там. Я адыходзіў лавіць сваіх катоў. Я пачуў, што нешта там падаць ужо пачало. Не, у іх ёсць свае каточкавыя скрынкі. Разагрэць буррито. Не, я не жадаю. У іх ёсць свае скрынкі спецыяльныя, якія яны могуць пасядзець, пажываць. У нас іх, да халеры. У мяне каля кампа. Мы купілі ім спецыяльныя ляжанкі для катоў, але яны імі амаль не карыстаюцца. Вось скрынка на стале, якая ў мяне стаіць пагрызеная, вось яна іх улюбёная скрынка. Так, мы сабралі... Ага, зразумеў, то бок мы выйшлі з гэтага боку. Мы абышлі амаль увесь горад, акрамя толькі па лесвіцы не падняліся гэтай. Ты, што ты ад мяне жадаеш? Культ забараняе усяму пакідаць пазавапелуліан. Яны такім чынам збіраюцца прасунуць, яны такім чынам прадвігаюць рэверсіўную эрозію. Не пытайце. У мяне адказаў значна менш, чым гэта магчыма ўвогуле. Я так разумею, тут не трэба разумець, тут трэба вайбіць проста, вось. Гэта бойка, гэта будзе ворагі. Вось яны культысты. Культыст. Добра. А што ў мяне ёсць? Спешал. Што ты? Абараняе і лечыць 30% майго здароўя. Магчыма заставіць ворагаў заснуць. Гіпнасігілы. Добра. Што мы яшчэ можам? Ну, просто атакі звычайныя. Абіраем цель, паехалі. Ау.
Яны нас збіваюць. Давайте выкарыстаем наш голаплізер, які лечыць нас. Полячыліся. Нормально так оборону подвышаю. Уже не проходить. Атакуем. Мы справимся. Не трапили. Ау. Ау. Нам трэба полячыцца. Мне падаецца, трэба будзе яшчэ один ход лячыцца. Яны становятся ўсё мацней. Можем збегчы, не? У нас лячэнне просто ўсяго вось на 4 разы. Нават не атрымалася палячыцца. Ну, не, пачакайце-ка. Штосьці не атрымалася, але я не разумею, што. Я шмат чаго не разумею, калі шчыра. Што ты ўвогуле? Ага, яны палячыліся ўсе. Нас асляпілі. Ну, цудоўна. Мне падаецца, на гэтым мы і скончваемся. Дынаміт можна выкарыстаць на іх усіх, але мне падаецца, тут ужо ў прынцыпе мы прайгралі. Мы паспрабавалі і не атрымалася. Цікава, куды мяне адкіне гульня, бо ў мяне ж няма ніякіх закаванняў. Альбо былі, і я проста не ведаў, як імі скарыстацца. У мяне першая бойка, я памёр. Вейна забілі. Оп. Мінус Вейн. Окей. Мы дзесьці апынуліся, давайте захаваемся. Сістэма... Добра. Лепей не стала. Тут рыба. Ага. Гэта і ёсць жыццё пасля смерці. Адпачнуць на канапе. Добра. Мне падаецца, мы нават атрымалі максімальную... У нас вырасла максімальнае здароўе з гэтым. Тут нейкія... У грайндер отправили мясо. И у нас поднялся максимальный запас здоровья. Давайте пойдем отпочинем еще раз. Я давно такого психодела не бачил. Я бачу, глядите, я бачу 8 кришталиков тут и 2 запаленных. Я 2 запалил до этого. То бок атрымліваецца, у жыцці пасля смерти я могу побачыць свой прогресс. У прынцыпе, калі такой хуткасцю будзе, то мы гульню скончым даволі хутка. На ніжні балкон могуць трапіць толькі тыя, хто памёр як мінімум 3 разы. Вы памёрлі, вам трэба памерці яшчэ 2. А гэта рыба мяне не прапусціць. Жудасная гульня ад малатка? Якая конкретно? Оп. Мы знайшлі собаку. А, хот-дог. Все ў парадку, я нейкую собаку, думаю, знайшлі. Вы что такое? Нарубіць гукі. А калі доўга яго даставаць? Не атрымаецца. О! Ён сказаў, што можна будаваць замкі на пяску. Ой, калі іх наступае, яны знікаюць. Вы паглядзіце на гэта, я тут магу ўсё замкамі пясчанамі забудаваць. Ага, добра. О, вітаю, ты хто такі? Ты мяне выпусціш? Мне падаецца, я магу пачуць тэлевізор з гэтай сцяною. Калі б у меня толькі быў дынаміт, каб прабіцца. Аддаць дынаміт. Вау.
Атрымалі праход. Бачу тэлевізор. Вывучылі калібрацыю. Добра, новая магчымасць. Happy Game. Ну-ка. А, тая! Усё, згадаў. Так. Разумею, аб чым. Мне складана яе пісаць. Яна такая, па тыпу Happy Game, так трошки дэпрэсіўная штука. Ось, але гэта мне падаецца больш брутальна. А, мы можам пайсці ў гэтую ваду. Добра, ідзем. Не магу. А навошта я сюды прыйшоў? Ну. Так. А як мне тады пазбегнуць гэтага самага, ну, смерці? Бо гэта ж асабістая лакацыя, так? Я з яе павінен неяк выйсці. Я кінуў гэтую рыбку ў акіян, і гэта дало нічога. Добра, давайте вяртаемся. А, можа праз тыя дзверы ў самым пачатку прайсці? Ось тут мы. Зразумеў, гэтыя крышталікі ёсць? Як актываў усё, бачу, я зразумеў. Мы актывуем крышталік і вяртаемся ў тое месца, дзе мы былі. Такім чынам у нас 8 крышталікаў, 8 месц, куды мы можам вяртацца па нашаму жаданню. Вітаю тых, хто, магчыма, толькі зараз далучыўся. Як вы бачыце, у нас сёння вельмі незвычайная гульня. У нас сёння пятнічны стрым, а это гульня, якая перамагла. Называецца Hylix. І я не магу яе пісаць. Ну, па тыпу, звычайна я магу нейкі кароткі сінопсіс зрабіць з гульні, а гэта вы самі ўсё бачыце. Так, я ж не магу іх перамагчы, яны ж даволі моцная. У мяне новая магчымасць нейкая заявілася. Можа, давайте яе паглядзім? У Вейна новая калібрацыя. Падвышае нашу моц часова. Давайте рызыкнем, давайте яшчэ раз заход на іх. Вось, зараз іх толькі 3. Спешал. Вось, на ўсіх ворагаў мы, можа, іх зробім так, каб яны заснулі. 1 заснуў, 2 заснула, 1 не. Вынікам можам проста біць аднаго. Гэта Індзія? Я скажу, гэта Індзія ў нейкай, у 4-й дайменшн, як ён, як гаворыць у беларускіх вёсках. Жесть. Так, мы справляемся. Мета-Індзія, вось нейкі новы ўзровень. Так, про сон працуе, то бок мы можам усыпіць большую частку і просто працягваць іх збіваць по аднаму. Тады мы прабіваемся нормально. Знайшлі 150 баксаў. Знайшлі мяса, трошки соку і яшчэ мяса. І яшчэ мяса. Добра, 3 мяса знайшлі. На 2015-го. Гэта ей не дапамагае, я скажу. Я магу запусціць гульні нулявых і настолькі... А выглядае як 90-е. Ну так, ёсць. Так, культысты, вы збіраецеся мяне забіць, так? Можна я неяк гэта прайду просто, а? Вітаю, Сенвал. Вітаю. Як ты можаш пабачыць? У мяне ўсё складана. Так, гэта моцныя ворагі будуць. Давайте паспрабуем усыпіць іх нашай гіпнасігіламі.
Не атрымалася, двух усыпілі, аднаго не атрымалася, добра. О, я згодны з Арыгана, гэта прыкладна таго. Я не ведаю, хто распрацоўшчыкі, калі яны рабілі гэтую гульню. Ну, па тыпу, як у чым? Я так разумею, гэта хутчэй за ўсё гульня аднаго чалавека. Але ў мяне толькі адно пытанне, якога хера? Блин, мне пытаецца на зараз зноў забіць. Што гэта? Гэта гульня, як мне падказваюць, 15-го года, і ўсё, у мяне слова на гэтым скончваецца. Я не магу трапіць у яго, зараз памрэм. Так, зноў памерлі. Адпраўляемся ў жыццё пасля смерці. Я не магу апісаць, таму што візуальны стыль гэта не адзіны псіхадэл у гэтай гульне. Размовы таксама вось такога ж стылю. Я не магу нічога сказаць. Я зараз кідаю мяса ў гэты як гэта грайндер. Перамолку? Як яе перакласці так-то? Карацей, у мясарубку гэтую кідаю мяса, і я атрымліваю сабе максімальнае здароўе. Чаму? Таму. Адпачываем на гэтай канапе. Я зараз нават фразы ўжо перастаў перакладаць, таму што яны не перакладаемыя. Мяса мы атрымліваем з ворагаў, якіх мы перамагаем. Вяртаемся зноў на гэтую тэрыторыю. Калі мы перамагаем, то мы атрымалі з іх вось з гэтых 3 мяса папярэдніх, калі перамаглі. І гэта, у прынцыпе, плюс 6 максімальнага здароўя. Я зараз не вельмі актыўна выкарыстоўваю прадметы, якія набіраю. Кухонны сімулятор, ну так. Гэта можа быць што заўгодна, я так скажу. Гэта літаральна можа быць што заўгодна. Паглядзіце-ка. То бок мы паміраем, і нашыя косткі застаюцца тут жа на месцы. Давайте яшчэ зноў з культыстамі звяжемся. Спрабуем іх усыпіць. Трое заснула. Цудоўна. Давайте ў цэнтральную біць, пакуль яны спяць. Статуя, бо статуя можа іх лячыць. Зноў не трапляем. Мы аслеплены. Чаму? Што дало нам такі статус? З нас знік статус узяты. Ёсць. Асляпленне на нас накладваюць. Блин, нам трэба, походу, набыць прадмет, які бароніць нас ад асляплення. Адчуванне, што мы бактэрыі ў кішэчніку. Я гавару, мы можам быць чым заўгодна. У гэтай гульне... На жаль, нельга збегчы, бо я бы ўжо збегаў. Яны толькі мяне заб'юць. Спешал, калі ласка. Сігіла? Я магу... Так, давайте сігіла. З-за таго, што нас аслепілі, мы літаральна просто будем зараз стаяць і цыркацца. Нам патрэбны прадмет на тое, каб бачыць. Статуя ўсё не памірае. Ты можаш паміраць хутчэй, калі ласка? Но. Так, у іх знікла увогуле сон. Зноў усапім іх. Google не ціхі, калі ён ёсць. Я магу яго зрабіць грамчэй, але я не думаю, што вам гэта спадабаецца. Я зрабіў. У мяне статуя, я ўвогуле... Нарэшце мы забілі статую.
Так, у нас спешалов не засталося. Рэчы. Вяртаем ману. Нам трэба... Во, поедим. Атрымалася, так, мы па краху прабіваемся, але атрымліваецца у нас ну так сабе. Давайте яшчэ адну з'ем. На расліначку. Слухайте, мы страчваем вулчару. Хутчэй ратуйце. Ёсць, мы перамаглі, 175 баксаў мы атрымалі. Одно мясо, 2 сока. 2 мяса, 2 сока. Добра. Ідзем назад, нам патрэбны прадмет ад слепаты. 1000 адпраўляецца на пентамент. Дзякуй вялікі, Рэгана. Я пайду зараз за прадметамі, які будзе бартаваць нас ад слепаты, бо гэта капзда, яна літаральна бясконца нас слепяць. Дзесьці тут вось ты, крама. Это не тая крама. Пытанне, дзе тая крама? Супартыйцы дзе? А я не ведаю. Ну, у трэйлеры яны былі, але я не бачу нічога. Так, 25 баксаў, каб адпачыць. Добра, нам патрэбна. Я не ўпэўнены, дзе нашая крама. Опа, яшчэ адна, якую не заўважыў. Броня дадатковая. Можна туалетную паперу пераўпрануць у нешта больш саліднае. Вось гэта. Есть за 400, якая занадта. І мы атрымліваем верагоднасць асляпіць ворага 10%, калі мы іх атакуем. Давайте возьмем на ўсе нашы грошы. Але раз ім будзем сляпымі і самі сляпіць ворагаў. Так, апранем. Ёсць. Это дадатак да таго, што ў нас ужо ёсць. Ну, атрымліваецца, можа, я нейкія рэчы прадам і атрымаю сабе. Вось ты мне, падаецца, прадаваў. Цэлафан за 100. А куды яно апранаецца? На галаву? Альбо куды? Мінус 18. Ну так, гэта па тыпу на галаву будзе апранацца. Мне не падабаецца. Я жадаю на галаве мець гэтую сляплялку. Давайте набудзем, няхай з намі будзе. Можа, нешта прададзім зараз. Нават, не, дарагавата будзе. Нават, калі мы ўсё прададзім, такое сабе атрымаецца. Не, пойдзем так, паспрабуем. Замарожаныя бурыта мы не будзем пакуль выкарыстоўваць. У нас толькі адно і ёсць. Так, тут ворагаў мы перамаглі. Давайте яшчэ мацавацца, нам гэта... Так, у вас тут шмат. Адразу усыпіць. І гэта нас асляпіла. Удобно. Трое заснула. Можам, у прынцыпе, палячыцца адразу.
абараніцца ад атакі, бо са слепатой мы ўсё роўна нікуды не трапім, правильно? Оп, слепата знікла, але яны прачнуліся. Давайте зноў усыпім іх. На двух не атрымалася. Кабзда. Ну ўсё, гэта яшчэ адна смерць. Мне супрацоўніцы патрэбны так-то, я просто не ведаю, дзе іх узяць. Логіку гэтай гульні вельмі складана зразумець. А тыпу, дзе я павінен іх шукаць увогуле. І культысты гэтыя моцныя яшчэ. Не, яны мяне заб'юць дакладна. Нікуды я далёка не сыду з імі. Мне падаецца, трэба было бы і зброю набыць увогуле, бо такая ж халера. Яны толькі мацней становяцца, і мяне зараз заб'юць. Так, ёсць. Усё, мінус Вейн. Бывай. Мінус мы. Мы можам зноў скарыстацца гэтай мясарубкай. 2 мяса тут закидываем і атрымліваем сабе 4 здароўя. Ёсць. Набираем куда телепортавацца. Вяртаемся зноў. Нам патрэбна нейкую хаця бы групоўку забіць з тых культыстаў, і мы тады можам сабе нешта набыць. Хоць штосьці. Яны даюць прыкладна 100-150 грошай, і любая зброя зараз, у прынцыпе, там у 50 нам абыдзецца. У нас просто грошай няма ніякіх. І яшчэ, калі па наступны раз памрэм, трэба паглядзець, што ў нас увогуле... Там рыба была у жыцці пасля смерці, якая гаварыла, што мы не можам прайсці далей, пакуль мы 3 разы не памрэм, мы ўжо 3 разы памёрлі. Я мог бы, у прынцыпе, і зараз схадзіць, але забыўся. Там, мне падаецца, гэта грошыкі ж, ці не? 50 баксаў. Ну, гэта херня. Дайце мне больш грошай. Ну, культысты. 3 цудоўных культыста. Мне падаецца, 2 заснула, я вам не паспеў пабачыць. Так, 2 заснула, 3 не заснуў. Мінус культыст. Ёсць. Я спадзяюся, 150 баксаў. Нормально. Заморожены бурыта, мяса, сок, яшчэ мяса, яшчэ сок і яшчэ мяса. Ну, кайфуй. Галоўнае зараз не сутыкнуцца ні з кім. Ідзем назад. Закупаем яшчэ, можа, нейкую зброю альбо нешта гэткае. Слепата вельмі непрыемная. Мы, звычайна, праігрываем бойкі, дзе гэта адбываецца. Мэта ў нас ё, нейкае ё. Я так, ну, пакуль я разумею, што даследаваць сусвет. Гэта складана з гэтай гульнёй сказаць, што ў нас ёсць, а чаго няма. Я магу сказаць, што я толькі гэтыя самыя прынцыпы гэтага JRPG магу зразумець тут, і ўсё, яны мне знаёмыя, а так? Што адбываецца, я не ўпэўнены. Так, гэта нам не паспатрэбіцца, а зброя дзе? Броня у нас уже ёсць, зброя дзесьці тут была. Капіталізм нават у кішэчніку, да тут усё ў кішэчніку. Ціхадэл. Мне трошки нагадала зараз Neverhood, гэта хто ведае. Я зараз узгадаў яе. Паспім. Таксама трошки псіхадэл, але там яго... Я шчыра, я думаю, што там яго менш.
Так, вось, інструменти. Плюс 6 пашкодження. Мені падається тое, што патрэбна. Набылася? Так? Я не разумею. Во, новая. Цудоўна. Захаваемся. Сэнсу ў гэтым няма ніякага, бо частка гульні гэта якраз такі у паміранні, я так разумею. Зноў сыпім. Роглайк. Не зусім. Роглайка трошки па-іншаму апісваецца, наколькі памятаю, увогуле жанр. Бо гэта не зусім частка кола. О, ой, знову пашкоджанне. Бо тады, калі ўжо так браць, то тады і Dark Souls роглайк. Так. Вельмі падобнае апісанне на Neverhood. Блин, не трапіў. Слепота зноў, капзда. Не бейте мяне. Давайте зноў сыпім іх. Не атрымалася. А два іншых. І што, і дзе яны? Яны працягваюць спаць, толькі двое прачнулася. Добра. Скарыстаемся гэтым, каб палячыцца, бо ў нас усё яшчэ слепота. Там быў зразумелы квест. Я згодны, там было значна больш зразумела. З гэтага культыста можна атакаваць. Не трапілі. Ну так, слепота ж. Не, непадрыхтаванаму мне, малому, Neverhood быў такім моцным псіхадэлам. Але мэты былі хоць трошкі зразумелыя, то бок там і сусвет быў нейкі там са сваімі прыкалдэсамі. — 90 гадзін пагуляць стане зразумела. Я нагадываю, гульня 130 мегабайт. Я не ўпэўнены, што там будзе хоць штосьці яшчэ. Не, там бачны сусвет, па якому можам пахадзіць, але ён даволі абмежаваны. Мы зараз увесь час наш у адным горадзе сядзім. Там з аднаго месца ў іншае прыйшлі, а так? Збольшага адно і тое ж. 225 баксаў, добра. 3 мяса яшчэ. Нам трэба зноў ужо вяртацца, бо ў нас няма ні здароўя, ні маны, нічога. 25 баксаў гэта будзе каштаваць. Першая гадзіна з 90 ўжо амаль ёсць. Што лепей глядзець? Персону 90 гадзін, альбо гэта 90 гадзін? Так, ты, давай-ка пачнем. Дзякуй. Ёсць, пайшлі далей. Так, это праз іншае месца. Ідзём назад. Зараз паспрабуем. Нашу новую... Пачакайце-ка, мы, у прынцыпе, я могу бы сабе набыць яшчэ што-небудзь. Напрыклад, абарону ад слепаты было бы зручна. Колькі ў мяне грошай? 325. Мне не хопіць на там броню, якую я хацеў бы. Давайте будем яшчэ набіраць грошай. О, якія вы тут.
Магічык, нават калі ён не тут, то ён можа заўсёды ў запісе паглядзець, тут не праблема. А каб вы ведалі, мне падаецца, у гэтай гульні ёсць працяг. Другая частка. Альбо яна выйшла, альбо не выйшла, я не упэўнены. Блин. Слепота ўсё падсапсавала. Яны ж прачнуліся ўсе. Двое... А, не, адзін толькі. Добра, гэту статую б'ем. Да што ж ты... Не трапляем. Так. Я магу... Давайте накладзем зноў сон. Блин, шкада маны. Давайте нашу моц просто падмацуемся будем, пакуль чакаем тут. І яны прачнуліся. Давайте іх зноў усыпім. Не, у яго ёсць, ну, па тыпу, мне вельмі спадабаўся гэты з яго гулен другая частка Sunless Skies, вось. Sunless Sea, я лічу, яна трошкі вось, там быццам бы гульні не хапае вось трошкі дакруціць для Sunless Sea. Мне патрэбна было, мне музыкі не хапала, калі шчыра. Вось, бо было занадта ціха. І складаны тэкст чытаць. У Sunless Skies чытаць тэкст было значна больш прыятна. Прыемна. Так, давайте статую мы... Няма сэнсу біць пакуль статую. Чакаем. Яны таксама спяць, а у нас мы сляпыя ўвогуле. Яны здымаюць сон. Ну, вы паглядзіце на іх. Давайте хоть культиста поспробуем якого забить. Есть, минус культист. И статуя прочнулся. Давайте уже мамаль померли, давайте скористаемся. Вось, зайдем ежу. Трэба ўсё ж таки браць ад слепоты прадмет. А, мы ж яго асляпілі. Ну, чаму ён забіў нас? Ну і ладно. Вітаю, Вилдайв. Так. Ремейк 4-й персоны ва ўсе бакі. Так, трэба ў мясарубку скінуць у мяса наше. 6 кавалкаў. Ну, ўжо яшчэ больш будзе яго. Адпачываем. І паглядзім, што там за рыбай схавалася. Вось тут. Ты пусціш нас далей? Яна сказала, ну, малайчына можа праходзіць. Ага, прасунуцца там можна было. Оп. Як нейкі... нейкая сякера. Што? Во. Жорсткая сякера нейкая. Добра, мы сабе зброю атрымалі. Рэзервуар чыстай вадкасці, якая стаіць на педэстале. Нейкая машына са старых часоў. Тэхналогія значна далей за нашы кен, не ведаю. Карацей, я так разумею, гэта будучыня, ну бо тыпу нашая будучыня. Бо гэта тут лор ёсць. Уявіце сабе. Так, портал адчыняем. Нам спатрэбіцца. У нас ёсць зброя значна больш моцная, чым тое, што ў нас было. Я яшчэ раз параўнаю з тым, што пісталет. Пісталет, дубіна наша гэта і вось сякера, якую мы атрымалі. Трэба апрануць сабе на галаву нешта. Там была... А, вось сюды, мне падаецца.
Вось гэта абароніць нас ад слепаты, якой нас уже здзяўбалі. І возьмем яшчэ можа нейкую. Што мы можам увогуле? Астатнія гэта бад джуджу. Дрэнны джуджу. 50% звычайных атак накладвае атруту. Цудоўна, але ж мне патрэбна нешта, можа... Браня нейкая браня. А, бронік быў вышэй. Зараз вяртаемся да яго. Там са старту паказваюць не адрес, а імя дылера. Намаляванае ў пейнце. Я сур'ёзна не жартую. Калі запускаеш гульню, імя з'яўляецца на пейнце намаляванае. Так. Вось гэта браня яшчэ, якая трошкі лепей за нашу туалетную паперу, якую мы апрануты. Давайте яе апранем. А вот увогуле... А, у нас же есть кнопка просто оптимизовать. Вось. Доўненька. У нас значна больш здароўя зараз максімальнага. Трэба пайсці з ім і папоўніць, а то... З таго, што апранаем усе лепей прадметы, мы ўжо трацілі максімальна здароўя. Так, ты, калі ласка, дай-ка нам адпачыць у ванне. Цудоўна. І змацаваліся. Браня лепей за туалетную паперу не можа быць. Складана ў гэта паверыць. Але я толькі што яе атрымаў. Так, ну, пусціце. Я іду да культыстаў. А я апрануў гэтую абарону ад... Так, я не апрануў. Трэба... Ось. У нас падзнізіцца... А што яно, у чым розніца? Візуальна я не бачу. А, я зразумеў. Вось гэты баулер, ён можа нам падвысіць наш... Мы можам асляпіць ворага, а гэта нас будзе браніць ад асляплення. Што важней, насамрэч? Бо яны здзяўбалі. Мы не бачым амаль нічога. Так, вы адразу спаць. Цікавая інфармацыя. Зараз NVIDIA у NVIDIA A раздае 1 месяц геймпасу. Працуе толькі на новы аккаунт. Ага, цікава. Цікавая інфармацыя. Дзякую, Рікі. Культыста злева зараз. Пум. І адразу мы іх... Глядзіце з новай сякерай, як мы іх выносім. Шчолк? Няма. Ты мы зараз тут усё праб'ем. Лёгка. Зноў жа. Спаць. Ну, з такими пашкодженнями-то. А, у нас есть вариант збегчы. Вы паглядзіце. То бок увесь гэты час у нас была такая альтэрнатыва. Блин, каб ведаў раней, а? Я ўжо гаварыў гэта, каб вы разумелі, гэта гульня, яна не на поўны экран. Это па тыпу 10 400 на 400 пікселей на маім маніторы. Ну, можа 300 на 300. Нешта такое, вельмі маленькае, па тыпу кут экрана я магу просто гэта паставіць і гульня будзе там сядзець. Мне прыйшлося яе разгарнуць для вас, каб яна просто плюс-мінус салідна выглядала. Так, заснулі ўсе. Ну, в прынцыпе, мы тады давайте культыстаў спачатку вынесем і потым статую толькі. Статуя прачнулася. Усё яшчэ не забілі яе. Мяса набраліся. Нам можа праз некаторы час будзе няблага ўвогуле і так-то і загінуць, каб адправіць гэтае мяса ўсё.
Колькі у нас грошай? 835. Давайте наберем 1000 и пойдем назад. Вертаемся. Апранемся. Там нечто за 1000 дорогое было, докладно памятаю. Яшчэ 150. Ну, вось гэтыя грошы забралі. Цудоўна. Пайшлі ў горад. Мы зараз змагаемся з гэтым самым, з канічнымі культыстамі. Яны тым, што кантралююць гэтую тэрыторыю, плануюць прасунуць сваю рэверсіўную эрозію. Не пытайце, я просто... Не бейте мяне, я толькі просто говорю тое, што гульня мне сказала. Так, гэта зброя за 1000. Яна горш за мою сякеру зараз. Навошта яна тады мне? У нас тут ёсць дадатковы? Так, грошкі трошкі ёсць. Пачнем. Ідзем у іншыя крамы. Нам трэба набыць як мага больш... Ну, паглядзець браню ў першую чаргу, мне падаецца. Браня была вось тут справа. Ага, гэта не браня была за 1000, нешта яшчэ. Добра. А што ж было тады? За 1000. Дакладна памятаю, штосьці з коштам у 1000. Вось. Дрэнны джуджу. Ёсць турботендонс. Дазваляе насіць две гэтых самых. Две зброі адразу. Так. Ну-ка, ну-ка. Вось он. Чакайце, мне падаецца, мы пазбавіліся чагосьці такім чынам. Дефлектор. Ага. Зразумеў. Ну, нам зброя зараз карысней будзе. Хутчэй забіваць будзем. Тады мае сэнс набыць, вось я гаварыў, што там тое ж самае, што як і наша зброя бягучая. Мне падаецца, яго можна тады набыць назад. Толькі ён зноў 1000 каштуе, альбо нешта гэткае. Так, я літаральна адыйду, я вас пакіну з гэтымі... Давайте нешта больш вось такое. Пакіну вас тут. Літаральна на некалькі хвілін. Я пайду дагляджу сваіх катоў. Добра? Літаральна вяртаюся да вас. Хвілінкі праз 3-4, можа 5. Зараз буду.
Я вяртаўся. Сэнсу няма чытаць? Не, там некаторы не генераваны дакладна, там некаторы і мае сэнс. Нават па лору накідвае. Вітаю, Ауч. У нас адбываецца хайдлікс, і тут складана ўсё апісаць. Гэта, нягледзячы на тое, што я плюс-мінус чытаю тэкст, чытаю яго, але вось, напрыклад, тут ёсць сэнс. Тут ёсць некаторых нейкія па краху закідваюць нам лору, але гэты лор настолькі несуразны. У ім складаненька будзе разабрацца. Так, вось там культысты я бачу. Яшчэ ходзіць, мы трошкі грошай збярэм. Толькі у нас па грошай 149, нормально. Давайте разбирацца ўжо з культыстамі поўнасцю тут на ўсёй тэрыторыі, бо гэтыя грошы нам будуць карыснымі. Усіх у сон кінулі, добра, і зараз разбярэмся ўжо па аднаму. Зараз. Можна паспрабаваць скарыстацца замарожаным бурыта, але бы я іх пакінуў на такі ўжо, на больш складаных ворагаў. Бо зараз усё ў парадку. Так, адзін не заснуў. Ён нас атакаваў. Яго і ударым. Ёсць. Шмат мяса. Мне падаецца, у нас мяса зараз. Прадметы. Мяса. 20 кавалкаў. Гэта 40 здароўя. Гэта ж цудоўна. Нам, можа, мае сэнс памерці? Спецыяльна. Мана ўжо пакрыху скончваецца. Псіхадэл, я згодны, мне трошкі галаву плавіць. Я спачатку паспрабаваў прачытаць першыя фразы ў пачатках актаў. Просто па тыпу, што адбываецца. Так, ты у нас нейкі невядомы, давайте не будзем невядомым змагацца пакуль. Змагаемся з вядомым. І у мяне паплавіла. Я не думаю, што я змогу нешта нармальна, адэкватна тут перакласці. Словы па асабістасці кожнае слова зразумела. Што ўвогуле тут адбываецца, сказаць складана. Так, гэтую статую мы выбілі са сна і за две атакі забілі. Мне падабаецца, нам трэба знайсці добрую зброю у другую руку, і мы будзем выносіць гэтых усіх без праблем. Вельмі проста. Так, там ось яшчэ... Там тэлевізор ёсць. Давайте до тэлевізора. Тэлевізор. Тэлевізор, стой. Ну, ёсць. Паразмаўляем з ім. Касмічныя сюрікены. Мы навучыліся новай магчымасці. Што гэта за магчымасць такая? Касмічныя сюрікены хутка атакуе, наносіць падвоеныя пашкоджанні. Толькі у нас мана настолькі на яе не будзе. А сэнс гуляць, калі невядома дзеля чаго. Дзеля гэтага самага адчування, скажем так. Яна настолькі мета-гульня, што мне падаецца... Не, так-то я так гуляю яе, таму што яна перамагла ў нас у галасаванні. Таму я яе гуляю. А навошта ў яе гуляць? Ну так, то па тыпу, у чым сэнс? Можа, мы даведаемся. Ну, вось зараз і даведаемся. Так, мне падаецца, я памру. І чаму бы не, правильно? Альбо давайте паядзім усё ж такі. Лячэнне. Давайте паядзім ужо. Раслінку.
Ага, яны палепшыліся, у мяне маны не будзе, давайте хаця бы гэтага вынесем справа. Ёсць. Так, пачакайце-ка, зноў каты нешта чудзяць. Калі ласка, не забівайце мяне, зараз буду. Зараз бы яшчэ разгарнулі нешта на кухні. Так. Яшчэ 3 культыста. Я планую, няхай мяне забіваюць, то бок я паспрабую, зараз не буду выкарыстоўваць прадметаў. Як далёка забярэмся, так і забярэмся, там ужо паглядзім. Калі заб'юць, я пайду, якраз мне будзе магчымасць выкарыстаць усё тое мяса, якое я сабраў. Яго ўжо да халеры даволі, толькі яго. Вось, мы працягваем знаходзіць. Мяса у нас ужо 34, гэта 68 здароўя максімальнага нашага будзе. Это амаль у 2 разы падвысіцца наша максімальнае здароўе. Ну вось гэтая пачка мяне і заб'е. Ёсць, забілі. Добра. Карыстаемся мясарубкай. Адпачнём. Колькі у нас максімальнае здароўе? 164. Цудоўна. Актывуем портал. Па грошах 1474. Гэта значыць, што я калі набуду сабе яшчэ адну зброю, такую ж па моцы, як мая сякера, я буду выносіць усё проста без праблем з адной атакі. Усё, што я бачу зараз. Вось гэта. Яно літаральна аднолькавае па моцы з маім, мне падаецца. Ёсць. Сюды апранем вось гэтую новую халеру. Сюды мы баронімся ад асляплення, гэта вельмі важна. А як можна пазаўважыць розніцу? 46-52, ну так, нормально. Подвышаецца. Можна захавацца нават. Мне цікава, калі мы атрымаем ужо сваіх супартыйцаў, бо нешта цішыня. У трэйлеры былі супартыйцы да 3. Ну, па тыпу, мы і яшчэ 3. Класічная 4 твары вартыя. А дзе ворагі? Тут яшчэ нешта. Мо мы іх згубілі? Можа? Можа? Што ты гэткае? Мяне клічуць Десмулн. Я патраціў сваё жыццё на пошуках папяровага кубка. Я знайшоў яго ў гэтых руінах. Ён закопаны дзесьці сярод падшых манументаў. Давайте. Угу. Добра. Можна крышталік актываваць. Тут дзесьці павінна быць прылада, якая дапаможа нам пабачыць, дзе знаходзіцца аб'ект. Ну, гэтую рэч, якую ён шукае.
Яна нас не заб'е? І мы побачым месца знаходжання? Што? Што за псіхадэл? Псіхадэл у псіхадэле. Ага, ён закопаны паміж вось такой рэчу. Мне падаецца, я такое месца бачыў. Добра. Гэты сон нейк занадта псіхадэлічна пачынаецца. Ён даў нам нейкі знак. Гэта нейкая халера мозгу. І ў яго ёсць халера камп'ютараў і чагосьці яшчэ. І ён гаворыць ісці да іх яго вось сяброў. Окей, добра. Цудоўненька. Вось мы выйшлі. Шукаем гэтае месца падобнае. Мне падаецца, я яго бачыў вось тут дзесьці. У пачатку яшчэ. Ці не? Ці мне падаецца? Нешта не бачу падобнага пакуль. Ну, можа, тады вышэй? Вось оно тут. Выкапалі. Папяровый кубачак. Ты што такое? Я спадзяюся, ты... Флэш, так. Атакаваць... Я памятаю. Трэба атакаваць. І потым чакаць, а потым бараніцца. Добра, так і зробім. Атака. Потым баронімся. Ён праводзіць атаку, і мы блакуем яе. Добра. І працягваем у тым жа тэмпе. Гэта я вычытаў, мне сказалі, адзін з персанажаў. Атрымліваецца добра. Ён вельмі слабыя тады атакі наносіць. Самае страшнае ў яго гэта контратака, аб якой мяне папярэджвалі. Атрымліваецца, кожны раз, калі я наношу атаку, наступная будзе, наступны ход будзе рабіць контратаку. І на трэці ход ён будзе рабіць проста сваю звычайную атаку. То бок, калі проста атакаваць адзін раз, а потым 2 хады чакаць, усё цудоўна. Забілі. 500 баксаў знайшлі. 3 мяса. Цудоўна. Давайте вяртаем яму папяровую кубачак. Так, я эксперт у выкарыстанні папяровага кубка. Калі ласка, дазволь мне дапамагчы табе. У адзін дзень мы можам знайсці яшчэ адзін артефакт старога сусвету. І гэта спатрэбіцца... Для гэта спатрэбіцца папяровы кубак. Добра. Я дапамагу табе, калі надыдзе час. Вы глядзіце, у мяне усе супартыец. Так, зноў кот нешта чудзіць. Дайце, выбачаюся. Пайду дагляджу яго. Я думаю, што рамансіць яго будзе складана. Я думаю, тут у прынцыпе ўсё будзе складана. Паспрабуем, давай так дамовімся. Паспрабуем. Аптымізаваць яго адзенне. Гэта ўсё адзенне, якое на нас зараз не апранута, пойдзе на яго. Значна лепей, бо зараз мы не адзіны персонаж, які будзе атакаваць. Так. Мы можам...
Ой, я не то натиснул. Запустил код. Ну, так-то ён будзе паміраць, я так разумею. Мне цікава, а мы ж, ну, калі паміраем, то мы... Як гэта працуе? А тыпу ён, калі наш сябар памрэ, то далей што будзе з ім? Мы там можам перарадзіцца, калі жадаем? Без праблемаў. Ну, няблага так. Калі ў нас ёсць яшчэ дадатковы персанаж, гэта трошкі задача спрашчаецца. Складаней было без яго, значна. Але яны толькі ў яго і б'юць. Дзяўблі. Ворагі гэтыя. Мне падаецца, ў гэтай лакацыі я усіх ужо культыстаў перабіў. Можам, у прынцыпе, ісці ў горад і адпачываць. 1500 грошай у нас ёсць, гэта цудоўна. Мы імі скарыстаемся. Але ж, пачакайце-ка, ну, ўсё цудоўна, а як мы выберемся з вострава? Навошта мы гэта робім увогуле? Так, я зараз дзесьці тут было можна палячыцца. Ёсць. Поўнасцю вярталіся без здароўя. А, я яшчэ не падумаў, у нас ёсць розныя магчымасці, у яго таксама, мне падаецца, панарама. Канфуз ворагаў і наносіць невялічкія пашкоджання. Ага. Трэба карыстацца. Я магу яшчэ. Можа нешта набыць. У нас у яго такая ж зброя. Можа броню яшчэ знайсці якую яму. Альбо не, давайте пойдем просто як ёсць. Вось у нас ёсць брама не адчынена. Вось гэтую тэрыторыю можа трэба вызваліць поўнасцю. Ага. Я думаў, гэта ворагі, але не, гэта сябры. У вайна хоць твар ёсць. Ну так, у гэтага нешта незразумелае. Можна раманціць самога сябе, мне падаецца. Так, доступ да варпа зараз, як гэта, infested, карацей, заражённая. Монстры баяцца чырвонай кропкавай лініі і не будуць яе перасякаць. Так, добра. То бок мы... Вось тут бяспечна, тут небяспечна. Ворагі? Наколькі вы моцныя, зараз мы даведаемся. Я паспрабую проста звычайна іх атакаваць. Так, з адной атакі яны не паміраюць. Атакі незначна мацней, чым папярэднія. Добра, з двух атак галоўнага героя паміраюць, гэта плюс-мінус. О, по 600 доляраў ужо ідзе. Баксаў.
Вау, вось яны чэрапы. Ну, я так разумею, працягваем зачышчаць тэрыторыю цалкам. Якая нам розніца, правильно? Давайте толькі паспрабуем іх усыпіць. А ты панораму накладзе. Паглядзім, што спрацуе. На двух не спрацавала. Канфуз. Ага, трэба спачатку накладваць канфуз і потым уже займацца тут. Так. Зняли конфуз. Працягваем атаку. Ну, яны столькі даюць тых самых грошай. Колькі у нас? Рэзка 2600. Ну, калі што, у горадзе закупімся яшчэ. Так, а давайте-ка мы палечымся, бо у нас сітуацыя такая сабе по здароўю. Можа, увогуле варта было капіць нашы грошы, ой, нашу... трымаць нашу ману канкрэтна толькі для гэтага, каб лячыцца. Што гэта? Спіраль. Застанила нашага сябра. Давайте паспрабуем забіць вось гэтага у цэнтры. Ёсць. Не, я не вельмі правильно атакаваў іх. Трэба абодвух накіроўваць у аднаго, таму мы літаральна за один ход аднаго і забіваем. Так, лячэнне. Ці ёсць у нас магчымасць палячыцца? Не, няма. Ну, давайте, працягваем біць. -1. Ну, зноwu гэтая спіраль, я так разумею, гэта ёсць стан. А не ён. Ёсць. Вітаю, Квампа. Што адбываецца? Добра, у нас ёсць грошы, мне падаецца, мы можам пайсці ў горад мясцовы. 3800 не хапае, трошки не хапае. Мне шкада траціць прадметы. Можа... Патраціць усё ж такі. А, вось на вяртанне маны, вось гэты прадмет выкарыстаем і ўжо за клёном палечым сябра. А, я не магу лячыць нікога акрамя сябе. Блин. Ну, раз такая справа, то ён памрэ. Я не ведаю, як, што мне рабіць, калі ён памрэ. Што там хот-дог робіць? Ага, 50% здароўя ўсім. Давайте покормим яго. Ось. Ваня. Справляемся нормально. Гэта, я не ведаю, даволі проста. Пачатак быў складаней значна. Калі не хапала ні прадметаў, нічога. Зараз мы нормально ўсё выносім. І мне падаецца, мяса мы сабралі ўжо. Мяса 26. Ну, не тое, каб шмат. Зусім шмат, але неблага. Перайсці ў варп. Не, давайте не без варпа пакуль. Просто пачысцім тэрыторыю. Бо я не ведаю, куды гэты варп мяне занесе потом. Я знайшоў яшчэ дынаміт. Зараз грошу 5000, вось за іх ужо можна набыць
сабе зброю дакладна. Там 4000 нешта такое было. Ага, і тут іншыя тыпы ворагаў. Гэта мне не ўпэўнена, наколькі яны моцныя. Карыстаемся нашымі звышздольнасцямі. Вы, істоты невядомыя. Я спадзяюся, вы мяне не заб'еце, так? Скарыстаемся гіпнасігілам, няхай спяць. А ты атакуй. Не ведаю гэтага ляжачага. У яго ёсць контратака, цудоўна. Зараз ён назад паб'е. Ну, гэтыя памацнее будуць, чым тых, якіх мы білі дагэтуль. Атрута, вось гэта непрыемна. Ау. Ну і што, ён не памрэ? Параліч і атрута. Так, нешта мышачная херня нейкая была собрана яшчэ. Давайте пойдем у горад, палечымся, ману вывяртаем сабе і яшчэ набудзем сабе нешта. 5600, мне падаецца, гэта найлепшы зараз вынік. У першую чаргу лячэнне. Адпачнём у ванне. Ну, упусціце мяне. Я думаю, у больш дзіўную гульню я пакуль за сваё жыццё... Я не ўпэўнены. Вось я зараз задумаюся, ці гуляў я у нешта яшчэ больш дзіўнае. Я не ўпэўнены. Я так зараз перабіраю ў галаве. Можа, не. Так. О, гэта падвышае волю. Набываем. Абавязкова. Яшчэ больш дзіўна? Ну так, тэарэтычна можа. Я просто не магу зараз узгадаць, мне ў галаву нічога не прыходзіць. Апранем вось гэтыя вілы нам. Потому што яны яшчэ падвышаюць нашу волю на 50. І гэта карысна. Воля — гэта наша мана. Магу я нешта набыць яшчэ? Тут няма, дакладна. Браню пайду пашукаю нейкую. А ты у нас, акрамя бурыта, нічога не прадаеш? Прадаеш? Дынаміт. Не будзем. Ён там для квеста ўжо быў адзін раз патрэбны, таму я лепей пакіну. Не будзем. Дрэнны джуджо. 20% звычайных атак на збіта становяцца атручанымі. Давайте возьмем, мне падаецца, гэта, ну, як мінімум, няхай будзе. І вось ёсць Turbo Tendance, які таксама можа дадаць магчымасць нашаму сябру насіць дзве зброі адначасова. Давайте я таксама набудзем. Вось у нас на выбор альбо дрэнны джуджу з атрутай, альбо у нас будзе Turbo Tendance, і мы дадзем яму яшчэ один кинжал. І давайте апошнюю краму праверым. Мне падаецца, там нічога карыснага для мяне ўжо няма. Броня, так. Ёсць. Ага, ёсць. Шчыт ёсць. Вельмі моцны. За 3000. Шмат здароўя дасць. Мне пытаецца, там расынку можна падабраць, я не ўпэўнена. Давайте паспрабуем.
Не, нельга. Калі у вас ёсць нешта, аб чым вы аб нейкай дзіўнай гульне, якая можа перабіць вось гэту, то я вас уважліва слухаю. Мне просто цікава, ці існуе такое. Я зараз вяртаюся да арыгінальнага горада і пайду пагляджу, ці магу я раслінкі яшчэ пасабіраць. Выглядае, што не. Дзе яно? Не, пачакайце-ка, там 12 зараз у мяне. Можа, кожны раз, калі я націскаю, яны і збіраюцца? Так, збіраюцца. Мы збіраем лячэнне вось гэтым. Трэба часцей гэта рабіць. Зараз, калі ў мяне ёсць лячэнне, гэта я не пабягу ўжо ў горад, палячу яго так. Ёсць. З адной атакай агульнай мы не забіваем усё яшчэ гэтых пачвар. Мне падаецца, зараз атрымаецца для правага забіць. Так, ёсць. Ну такое сабе, размен з гэтымі ворагамі атрымліваецца не вельмі ўдала. Я вось усё зразумець не магу. Нейкую мышачную халеру мы збіраем. Это што ўвогуле? Вось оно. Перманентна падвышае моц на 2. Ага. А як дазведацца, якая у нас моц увогуле? 75 у нашага галоўнага героя, у гэтага 39. Давайте, можа, галоўнага героя мацаваць, правильно? Што мы будзем? Навошта нам распаўсюджваць гэта? Мы ж не ведаем, што там будзе. Вось. Усё ўкінулі ў галоўнага героя. Телевизор. Містычнае мяса. Новая магчымасць. Што ты такое? Містычнае мяса здымае статусы з усіх саюзнікаў і не дае накладваць яшчэ статусы на 3 гады. Цудоўна, ачмурэнная магчымасць. Ну, я магу прайсці далей, не? Ну, тут же не складана. Вось, нарэшце. О, я толькі зараз побачыў, там амаль памёрлы гэты наш саюзнік. Ну, скарыстаемся бурыта, каб яго падняць. Так, гэта ёсць. Тады карыстаемся лячэннем. Вось гэтыя чэрапы, я так разумею, там гаварылі, што мы павінны памерці адразу, як толькі мы да іх дакранемся. Гэта нейкая па тыпу праблема вялікая ў іх. Ведаеце што, я паспрабую так. Окей. Ну, мне трэба было праверыць. Яны дакладна забіваюць. Не падманулі, так. Праўда, гаварылі. Затое мяса сваё абмянялі.
Так, а дзе ў нас тут атрымліваецца? Усяго я бачыў 8 крышталікаў, гэта месца, куды можна тэлепартавацца. Мы ўжо 3 адчынілі. Чырвоненькі гэта будзе у... Давайте дадому крышталікаў скарыстуем, мне падаецца, ён самы актуальны будзе. А, і адпачынуць. Кот, пачакайце, нам трэба з котом нашым паразмаўляць. О, гэта што? У нашага кота з'явіўся мелкакот. Вы глядзіце, яго ж не было. Мы калі пачыналі гульню, і тут у нас толькі адзін кот быў. У нас зараз 2 кота. У нас 1300. Мне падаецца, ці не зніжаецца у нас колькасць грошай, калі мы паміраем? Я спадзяюся, не. То ты? А, вось яна. Сейдж, гэта мудрэц. Мудрэц камп'ютараў. І вось ён даў нам свой знак. Яшчэ апошняе яго ёсць. У іх 3 брата атрымліваецца. Вось гэты мазгоў, які мы знайшлі ў сне. А вось гэтай камп'ютараў ёсць смерці яшчэ. Десадмін, ну па такого. Я толькі не ведаю, навошта ён дае мне свае гэтыя токены, яны свае даюць. Так, гэта чэрап трэба выйсці неяк. Яго падмануць. Ха! Я хуткі. Ты ні халеры не паспееш. А, тут крышталік её. Трэба было скарыстацца раней. Я не заўважыў. Так. Ёсць у мяне нейкая... Сюрикены, давайте па... А, ну, на вось гэтага правага. Касмічныя сюрикены. Паспрабуем. І адразу 166 пашкоджанняў, не халеры. Іх паплюшчыла, мяне паплюшчыла ўжо. Блін, ну контратаку яны ўсё прымяняюць. Давайте на іх заклён положим. Містычнае мясо. А, вось гэта статусы. Няхай з 5. Мінус 1. Мінус... Амаль мінус другі. Контратаку наложу, напэўна, сябе. Ну вось, што з ім рабіць тады? Давайте зноў сігіл гэта для сну. Бо ён жа без конца можа накладваць на нас гэтыя самыя, на сябе контратаку, і сэнс мне тады. Во, пашчасціла. Блін, я больш здароў, я зараз сябе зняў ад гэтых ворагаў, якія могуць контратакі рабіць. Не-не-не. Ну чаму так доўга? Не-не, ратуйце мяне. Усё. Бяжым. О, мы можам выкарыстоўваць папяровую гэтую самую. Папяровы кубачак. З імі. Што гэта дае? Ён ведае карыстацца артефактам мінулага, ну то бок гэтым самым, просто кулерам водным.
І што гэта мы п'ем гэта і дае нам перманентна падвышае нашу волю. Блін, так гэта ж ачмурэць. Якая механіка раптоўна-то адчынілася, а? Колькі я такіх бачыў? Яго тут няма, не? Давайте дадому пойдзем. А ўвогуле, давайте скарыстаемся варпам, паглядзім, што ён робіць. Доступ да варпа. Ого. Не халера нас закинула. Я думал, что свет значно меньше. А, мы яшчэ одну папяровы кубачак знайшлі. То бок іх абмежаваная колькасць, нам патрэбна на кожную знайсці па свайму. Разумеў. Блин, куды нас закинуло? А, і я так разумею, што мы можам праз гэта вяртацца назад, правильно? Это ж, ну, па два бакі працую, спадзяюся. Так, выкарыстаць варп. Так, это працуе два бакі. Нам трэба схадзіць зараз, пасабіраць гэтую, ну, ваду. Мне падаецца, одна была у нас у хаце. Ці я прыдумаў гэта? Падаецца, прыдумаў. Ну, раз уж мы тут, давайте уже и ежу заберем. Забрали. Так, а калі... Дзе яшчэ бачыў? Я бачыў адзін, мне падаецца, у гэтым... Адзін бачыў у жыцці пасля смерці, калі паміраеш. І яшчэ адзін я бачыў у лагеры вось гэтага хлопца якраз такі. Нашага сябра. Зараз я сюды іду. Ці мне падаецца зноў, ці я прыдумаў. А, не, вось он. Цудоўна. Максімальны запас маны, гэта вельмі карысная рэч. У нас 200 зараз максімальная мана, мы пойдзем яшчэ ў горад, вяртаем сабе ману. Забыўся, што пятніца. Вітаю, Nine Ravens. Я скажу, што у мяне трошкі крыша цячэ. Мой дах працякае даволі значна, я так скажу. О, мне складана яе ўспрымаць. Як досвед? По типу такі унікальні, няблага. Геймплейна нічога такога. Але мне падаецца, калі б геймплей быў у такім жа стылі, як размовы і візуальны стыль, мяне б канчаткова зламала. Я б не пацягнуў. Мне просто дапамагае тое, што яна літаральна ў сваім жанры JRPG. І гэта па тыпу хоць штосьці, за што я магу чапляцца візуальна і тактыльна, скажам так. Так, гэта ворагі там? Ты вораг? Не, ці што ты такое? Просто мясцовая нейкая жывёлка, добра.
Давайте не зараз вось там збоку яшчэ пагляджу что тут такое. А гэта кавалак просто візуальны. Гэткая незразумела. А ты? Так, сюды нельга хадзіць, каля ласка сыдзі. Дзякуй вялікі за супрацоўнічество. Мне придется цябе знішчыць, калі ты не сыдзеш. Ну ўсё. Добра, ён прызывае нешта. О, вы паглядзіце, якая жесть. Давайте гіпнасігіл. Спрабуем усыпіць. Пакуль у абарону пойдзем нашим сябрам. Так, заснула 3 з 4. І мы скарыстаемся гэтым. Будем атакаваць левага. О, так ён просты. Магчыма. Угу. Яго абарона нейкая ёсць. Ну, апужаў ён нас як. Штучны біцеп знайшлі. Унітаз. І тэлевізор. Новая магчымасць. Дэтанацыя. Жыць цудоўна. Что такое дэтанацыя? Дэтанацыя наносіць 250% пашкоджанняў і за павольна кастуецца, то бок, я так разумею, не адзін ход яшчэ. Магчыма, касмічныя сюрікены будуць больш карыснымі. Одно великая нехолера тут у нас. Угу. А вы хто? Ви ж не вороги, так? Ви хто? Нормальне, так? Мяу, добра. Вас рэдка наведваюць, я не здзіўлены, да вас портал вядзе. Ложак. Поспим. Угу, так у нас есть место адпачынка тут. Добра. Крышталік бы сюды яшчэ. Было бы увогуле ідэальна. Але крышталікі неяк вельмі напханыя ў тым месцы, адкуль мы пачалі, і вось тут, у гэтай мясцовасці, іх зусім ужо не бачна. Я тут все разбурыў, ні халер не пакінуў. Малайчыныя якія, а? Ну, давайте ворагі гэтых. Паглядзім, што яны могуць увогуле. Так, вы у нас. Голограмма. Ахоўнік гэта. Ну, ахоўнік тады. Альбо магіяй давайте, можа. Сюрикенамі магічнымі. Дэтанацыя ёсць у нашага сябра. Ну, не ведаю, ці варта увогуле карыстацца яе пакуль. Адразу забілі вартаўніка, проста ў адзін заклён. Які ў іх здароўе ў гэты кілаграм. Ага, то бок на 3 атакі прыкладна, добра. Што у нас увогуле па мясу? Па грошах не той, каб цудоўна. Па мясу таксама не вельмі, мне ў гэты забег так і
цалкам не шмат чаго знайшлі. Так. Давайте усімі атакамі. Пакуль гэтага ахоўніка. Блин, я не тое націскаю. Два разы, два хады я атакую не так. Ёсць. Яны менш грошай даюць, чым папярэднія там у зале з варпам. А гэта што? Чорнае пламя. Полымя. Ну і халера з ім. Нешта заклён нейкі наклалі, і мы імгненна справіліся з гэтым. Я толькі зараз зразумеў. Мне падаецца, я магу атрымаць новыя заклёны для свайго сябра, просто паглядзеўшы тэлевізары, які я ўжо глядзеў. Я толькі зараз зразумеў гэту ідэю. У вас тут, як у вас тут справа? Не кранае гэты дэвайс, але альбо мне прыйдзецца цябе знішчыць. Ну, вы тут такія сабе знішчатары. Давайте ежу поедим. И будем кранать девайс. Вось тут можно начинить браму. То давайте отчиняем. Може я і дрэнна зрабіў. Але ж мае детонацыя. Минус один ворог. Так, я магу яшчэ гэтымі касмічнымі сюрікенамі яго. І дэтанацыяй працягваем. Мне падаецца, нармальна мы яго так разнеслі. Гэта вам не хронотрыгер. 2000 баксаў. Цудоўна. Нарэшце. І адчынілі браму. Там ёсць брама у сусвеце, праз якую можна праплыць. Ну, по тыпу брама на вадзе. І вось мы дагэтуль не маглі там праплыць, зараз мы адчынілі гэтую браму, атрымліваецца. Трэба толькі, можа, заклёнамі якімі, альбо проста ежай палячыцца. Можа, адразу і ману вяртаць, у нас тут сабралося і таксама. Так, гэта пачваркі ўсе. Ты што гэткая? А, ты вораг. Ага. Нечакана. Добра. Касмічныя сюрікены, калі ласка. Абодва. Ты дэтанацыю давай. Вытягивай здоровье. Ах ты холера. А можно не вытягивать мое здоровье, пожалуйста? Вертай его назад. Где взял, там поклади. Давай ежу на Вейна. Калі он будзе заўсёды атакаваць у Вейна, то, в принципе, я могу просто ў абароне правесці ўвесь гэты час. Давайте оборону и попробуем нашим сябрам атаковать. Поглядим, что атрымаецца. Альбо Вейн помрэ зараз. Ага, и он вытягнул здоровье из нашего сябра. Ну, блин, капзда. Так, рэчы. Хот-дог. Полечить ободвух.
А як часта ён можа карыстацца гэтай магчымасцю з выцягваннем здароўя? Бо нешта яна мацней за мяне, ну, бо тыпу я яе не перабіваю проста. Ну, зараз памрэм. Зараз чыста пока паспрабаваць я... А? Добра. Абарону яшчэ. То бок, калі абараняюцца ўсе, то яна не наносіць з гэтага лячэння, не смокча. Альбо ў яго мана скончылась, адно з двух. Дзіўна. І ўсё. Романсу не будзе, так. Нашу каманду забілі. Зараз і паглядзім. А, ну вось, ён з намі будзе тады. Усё ў парадку. Адпраўляем 10 мяса ў мясарубку. Можна, ў прынцыпе, адпачыць тут. І вось тут для вады яшчэ быў. Я толькі не ўпэўнены. Ага, папяровы стаканчык нам усё яшчэ патрэбны. Так, з крышталікаў. Мне падаецца, зялёны там быў, вядзе туды, куды мне патрэбна. Зараз паглядзім, куды ён прывядзе. А, ну так, зялёны нам падыходзіць. А з сябрам мы ўжо тут. Можа, давайте... Блин, трэба было дадому вяртацца, можа там... А, халера з ім, без заклёнаў абыдземся. Я просто думаў паспрабаваць пакарыстацца тэлевізорамі і можа вывучыць новыя заклёны для нашага сябра. Яшчэ раз з гэтай халеры ўнізе паразмаўляю. А, ну тут няма нічога. Я вось не ўпэўнены, ці варта тую халеру велізарную кранаць зараз. Бо яна, ну, моцная. Нам бы, можа, трэцяга персонажа ў групу. І тады яго біць. Што ў нас? 5000 грошай. Трэба падумаць. А тут одно вялікае не халеры, правильно? А не, что есть. Альбо не. Мосток, куда ты меня ведешь? Блин, я все забираюсь кудысьці. Что-то гэткае. Окей. Паспрабаваць ўзаемадзейнічаць з тэрміналам, так. Окей. Ага. Зразумеў. Не халера мяне закінула. $1000. Думаю, багатыя. Ты хто такой? Вітаю, Вейн. Я пакінуў мае магічныя пачаткі ў падвале. І зараз там паўно гэтых чарапоў. Ты мог бы дапамагчы мне іх вяртаць? Я маю на ўвазе пачаткі, мы павінны пазбягаць чарапоў. Усё, мы атрымалі яшчэ аднаго персонажа. Так. Вывучылі бурбалкі. Заклёновы. Ой. Туалетная папера.
Ось новы сябар, і гэта цудоўна. Ну што, у падвал? Пойдем пашукаем. О, тут крышталік ёсць. І котка. А дзе чарапы? А вось і яны. Толькі спытаеш, а вось і яны. Што за ежа? Ежа тараканаў? Навошта яна? Паразітычны крышталь. Добра, не трэба мне такога. А, пачакайце, вось там. Добра, невядомая нейкая. Нешта для квеста. Так, чарапоў не кранаем. Чарапы імгненна мяне забіваюць. Я так разумею, я ў той сітуацыі, калі я адсюль не выберуся, так? Ну, а як мне адсюль выходзіць? Я ж не магу прайсці іх, не крануўшы. Як мне іх падмануць? Як мне іх... А, можа вось тут. Яны раней ці пазней сюды збяруцца, я тады паспею прабрацца там. Во! Зараз атрымаецца, мне толькі той далёкі патрэбна, каб прыйшоў. Каб ён дастаткова ўніз спусціўся. Калі ласка, ідзі сюды. Ну, ты пойдзеш уніз альбо не? Блін. Даецца за раз. Оп, атрымалася, бяжым. Няхай яны ўсе сюды паўзуць. А, блін. Ну, ўсё, капзда. Я ў пасцы. Конец. Мы сябра страцілі. Сябра няма, вось гэтага трэцяга нашага. Вяртайся, сябар. А дзе трэці? Вось, зараз зноў далучылі яго да групы. Я так разумею, пакуль мы пальчаткі не знойдзем, ён будзе заўсёды знікаць на нашай групы. Так-то агулам. Збіраем гэтыя чарапы зноў тут унізе. Дадзім тут трошки падсабрацца. О-оу. Бежим назад. Бежим назад. А! Холера. Блин. Зноў тая ж самая праблема. Трэба неяк па-іншаму падыходзіць да іх. Што прыдумаць такога? О, чарап... Не-не-не, не паўзі сюды, збірайся. Вось, зараз мы, можа, праскочым. Блін, там яшчэ адзін. Ты далёкі. Хоць сюды. Бо ён будзе перашкаджаць потым.
Мне б каб ён спусціўся, было б ідэальна. Давай сюды. Давай да мяне, мой хорошы. Давай. Ну? Ты злезеш альбо не? Ці атрымаецца ў мяне паспрабаваць праскачыць нават? Давайте іх уведзем зноў у дальні бок. Там адзін увогуле па сваіх справах пайшоў. Ну што вы будзеце рабіць, а? Так, на прорыв. Давай. Идем. Перчаточки. Выбраліся. Ага, то бок увесь гэты час усё гэта можна было не рабіць і зайсці просто ззаду у хат. Ну, по типу там просто есть выход на вуліцу, і можна было просто з чарапамі нічога не рабіць вось гэтага танца ў маіх. Так, апранем нашага сябра. Магічныя пальчаткі. А вось гэта што? Моц і... Ага. Але ж ён нейкі магічны па тыпу, так? Дэманічны чэрэп. Пончо. Ну, в прынцыпе, што тут? Пакіну як ёсць яму. Можа, мне нешта яшчэ з прадметаў. Аптымізировать. Паразітычны крышталь. Можна, калі ласка? Не, ён нейкі... Ну, гэта сябар у нас больш па заклёнам, я так разумею, увогуле. Так ты на яго паглядзіш, і моцы ў яго атаках не тое, каб шмат. Можа, давайте яму пакінем як ёсць? Ну і нормально, захаваемся. Яшчэ пойдем адпачнем. І мне падаецца, дзесьці там у яго ў хаце было месца для адпачынку. Ну, вось мы полностью вярталіся. Блин, насамрэч я так па крыху уцягнуўся. Я перастаў неяк, ну, мне перастал рэзаць візуальны стыль і музыкальнае заправаджэнне, і яно неяк крыху па крыху, я так, ага, окей, што тут рабіць? Ну, па-першая гадзіна складаненька, у мяне галава выбухнула ў гэты момант, а другая гадзіна ўжо значна прасцей. Так, нас ужо трое. Можа, мы паспрабуем гэту велізарную халеру забіць? Давайте паспрабуем. Давай-ка. Вот сюды. Так, у нас асабістыя заклёны. Сюрикенамі, можа, херачыць яго будзем. Вось так. І можна накладываць на яго статусы нейкія. По тыпу конфуз неблагая ідэя. Можна... Статус накладываю. Вось давайте статус. І ты сам с носа. Что ты в угле можешь? Мини-лич. Вытягивая здоровье. Ну давайте просто атаку нанесем. А, ну нормально.
Зараз будем працягваць сюрікены. Ты накладывай яшчэ статус. А ты просто так ім бей. Падаецца, мы так і праб'ем яго. Бо ў траіх это значна больш ход, ну, пашкоджанняў за адзін ход. Так, ён ужо нам ужо пачынае за клёнамі біцца. Працягваем сюрікены. І працягвай накладваць статусы. Поехали. Заб'ем, мне падаецца, заб'ем. Ну, вы паглядзіце. Лёгка. Што гэта ўвогуле на зямлі? Дейта-плазма, щоб это не было. Ну, разобраліся без праблемаў. Так, дейта-плазма, ты што? Вось гэта павелічэнне моцы. Трэба паглядзець, што каму аддаць. Поўнасцю вяртае ўсё здароўе. Ну, не будзем карыстацца гэтым пакуль. Што ў мяне па моцы? 83 у галоўнага героя. І вось у яе 85. Давайте галоўнага героя працягваць укідваць. Гэта мышачную халеру. Ну і капцы, мы зараз усё завалим. У нас ужо адчынена... Блин, не тут зайшоў. У нас ёсць адчыненая брама, вось гэтая водная. Мы праз яе зараз выплывем. З астравоў. Я так разумею, месца, у якім мы зараз знаходзімся, гэта па тыпу як пад сусвет, пад сусветам, у якім мы былі. Таму што мы літаральна пахадзілі па яму ў нейкіх проста дзіўных месцах. І потым вылезлі зноў праз варп-крышталь, там альбо, ну, нейкі апарат. А выпаўзлі зноў на паверхню, альбо Underdark, вось па тыпу такога. Вельмі нагадвае. А што там адбываецца? Пачакайце-ка. Гэта вось, памятаеце акт першы, і мы вось за такую, ну, пачатак сам быў. Пачатак другога акта? Я нават не буду вам перакладаць гэта просто таму, што гэта настолькі бессэнсоўна. Там пераклад вам не дасць нічога. Я сэнс-то перадаць таго, што прачытаў не магу. Акт другі. Я магу сысці адсюль? Я не магу. Пачынаецца... А, і гэта яшчэ недастаткова. Акт другі. Вежа. Загадкавая. Захоўваемся. Правильно? 6000 у нас ёсць. Я пакуль іх выкарыстоўваць не буду, бо мы і так нармальна справімся, правильно? І я магу потым, можа, нешта больш крутое набыць. Поплылі. Вітаю, ватафака. Тут усё складанае. У мяне голова плыве. Тут усё зусім заблытана. Так, я магу прычаліць толькі ў 2 месцах, а 3 месцах бачу. Вось тут. Вось каля гэтага вострава. І злева яшчэ нешта, нейкая халера, а злева, мне падаецца, там толькі тэлевізары будзе. Ага, вось сюды мы токены можам устаўляць. Нам не хапае 3-го токена ад смерці. І тады тэлевізары ў цэнтры запрацуе. Зразумеў.
Наркаманскі наркаманы з наркамані, і мне падаецца, гэта толькі самая вяршыня гэтага айсбергу. Пачатак лора, можна сказаць. Добра. Калі падаецца, што я нешта разумею з таго, што адбываецца, то не халеры я не разумею. Так, ежа для вавёрак. 2000 за ежу для вавёрак. Ну добра, набудзем ежу для вавёрак. Таму што чаму? Не ведаю чаму. Выглядае як пазл. Так, гэта дакладна пазл, якім я не ведаю, што я раблю. Чай за ўсё нейкую форму трэба сабраць. Яна вельмі падобная да таго, што мы бачылі ў самым першым горадзе, вось дзе наш сябр быў. Па тыпу да проста штук на зямлі. Але я не ўпэўнены, што гэта яно. Латок каточкаў. Наркаманы, ўсё тут нармалёвае. Усё незвычайна адразу камянямі закідваць. Ну, яно не тыповае, гэта мякка сказана. Ага. А ты што гэткая? Сам снок. Ага, наша сяброўка зараз можа пераўтвараць жывёлак на моц. Вось гэта хутчэй за ўсё падказка там да таго пазла. То бок атрымліваецца, складваем вось такую канструкцыю, давайте я замалюю. Альбо тое, дзе яны знаходзяцца, важна, альбо проста вось гэтыя формы зверху важны. Зараз. У нас ёсць адзін рагалік, чарвячок з адной хвалькай, на пагорак падобны. Потым, так, вось гэтая халера закручаная. І вось гэтая іншая халера закручаная у некалькі слаёў. Усё, есть. Пачакайце, гэта ж тут і было. Зараз. Мы, атрымліваецца, увогуле ўсіх жукоў тут можам з нашай сяброўкай пераўтвараць на моц. Ну, мы зараз просто геноцид тут жукоў створым. Так, у нас ёсць вось гэтая халера. Вось гэтая халера. Вось гэтая і вось гэтая. Вы глядзіце. Разабраліся з пазлом. Жукі. Мяне клічуць пан Горма. Велічайшы з жудасных рыцараў Вітхорна. Пра шмат гадоў я чакаў у маім сховішчы. Змагайся са мною. Окей. Окей. Як скажаш, слухай, мне не супраць, мужик. Давайте на іх. Не будзем за галоўнага героя пакуль нічога выкарыстоўваць. За гэтага накладзем заклён канфуз, а яна таксама будзе вось гэтага ахоўніка атакаваць. Мінус ахоўнік. Канфуз наклалі на цэнтральны, мне падаецца, гэта самае галоўнае, што трэба было зрабіць. Ты накладзі, калі ласка, на нас усіх містычнае мяса, якое абароніць нас ад статусаў, і самсно таксама у ахоўніка.
Ёсць мінус ахоўнікі. А гэта атакую сам сябе. Пакуль гэта адбываецца, мы палечымся. Вось гэта. Калі ласка, проста ў абарону сыдзі, а ты з'ядзі ежу. Пачынаем атаку проста ўсімі персанажамі, таму што няма сэнсу, яго трэба проста забіць як мага хутчэй. Шмат у яго здароўя, я так скажу. Забілі, нормально. Я быў пераможаны. Добра. Я пойду за вами і буду дапамагаць вам у вашых жорсткіх прыгодах. І, дарэчы, у мяне ёсць... я магу кантраляваць гэтых чарапоў, не трэба баяцца іх большых дотыкаў. Добра. Чорнае полымя заклён вылучаны. То яго не паспіш нават нідзе. Дрэнны які дом. Да я так увогуле ватафака згодны. Так. Давайте нам трэба адпачыць дзесьці. Давайте дадому паплывем пакуль. Я думаю, тэлевізараў пару скарыстаць, каб вывучыць новыя заклёны. І плюс у нас яшчэ новы персанаж. Яго трэба ў нешта апрануць. Ага. Да ў яго там, блин, вы бачыце, не халеры сабе. Так, паразітычны крыштал, гэта херня. Вось гэта. Джолі дэмэдж. Мне падаецца, гэта для яго херня. Блин, я не упэўнены. Не, ён моцны. Ён моцны павінен быць. Хіцінавая абарона. Я так разумею, што яе можна ўзяць нашаму галоўнаму герою. Апрануць. Аптымізацыя. Так, паразітны крышталь, гэта херня поўная. Мы ўжо гэта ведаем. Сюды ў інструмент нам яшчэ... Вось так. Целофан пакінем як ёсць, хіцін няхай будзе. Мне падаецца, ён лепей, так? Тут не параўнаеш насамрэч. Ён старажытны дэман, так. Вось, тут трошки паляпшэнне будзе. Ну тут так усё ідэальна, мне падабаецца. Ідзем у хату. Зберем яшчэ ежы. Ёсць. І ў хаце яшчэ катоў пагладзім нашых. А то ж, вы глядзіце, яшчэ іх ўсё больш і больш становіцца. Ну, прыгажосць. Яны мяне не пушчаюць яшчэ. Так, заклён, тэлевізор. Пошли. 6000 у мяне ёсць. Я думаў, што я сустрэну яшчэ крамы нейкія, але я так разумею, на ўсю гэтую тэрыторыю ёсць толькі адна крама. Давайте яшчэ зайдзем, там падаецца шчыт быў вельмі круты нейкі, наколькі памятаю. Трэба богемцы запрапанаваць гульню гэту?
Так, это было, не, пачакайце-ка. Дзесьці не тут. Вось тут броня у нас была. Во, можна. І яна будзе карысней за ўсё нашаму. Ну, адзін набудзем. Што гэта? Апранем вось яму, бо там у яго халера незразумелая. Ёсць. Ой, не туды пабег. Мне падаецца 4 коткі, гэта недастаткова, каб акупіць усю сітуацыю. Не, я скажу так, яна ўсё роўна, гэта дзіўная гульня. Ну, па тыпу відавочна, я думаю, усім. Вось. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што гэта самая дзіўная гульня, у якую я гуляў. Па тыпу, яна дакладна вылучаецца. Але, ну, і я не магу сказаць, я не магу зараз прывесці прыклад, таму што мне ёсць адчуванне, што мне ёсць чым перабіць гэта. Вось, таму, ну, такое. Яна, гэта ўсё яшчэ тое, што ў яе проста звычайны JRPG у аснове сваёй. Гэта значна спрашчае ўвогуле знакамленне з ёй. Гэта таксама такі... Не ведаю, плюс альбо мінус. Тут альбо ісці на поўную, да поўнага проста вар'яцтва, альбо гэта, ну, пакінуць як ёсць. Так, што? Хаваемся. Логіка боек простая. Тут цябе блытаюць спачатку, я говорю, першая гадзіна была самая складаная. Таму што я паспрабаваў яшчэ перакладаць ангельскую, якая тут ёсць, а тут не мае ніякага сэнса. Не націскаць на кнопку, не кранаць рычаг. Ласка, не кранаць яго. Кнопку мы націснулі. Ага, добра, ён злуецца, калі мы так робім. Блин, холера. Дай мне. Ну, мне атрымліваецца толькі вось сюды ісці. Я больш варыянтаў не вельмі бачу так-то. У меня есть адчуванне, насамрэч, што мы амаль прайшлі ўсю гульню. Ну, я не ўпэўнены, але ёсць такая верагоднасць. А? Ага, тут спуск уніз ёсць. Пачвары яшчэ нейкі. Вы хто такія? Так, ну што, давайте звычайнымі атакамі, альбо у нас нейкі заклён, мне падаецца, новы ёсць. Цёмнае полымя. Атакую усіх ворагаў трошки мацней за звычайную атаку. Падыдзе. Гэта лячэнне будзе. Гэта можна проста атакаваць. Давайте вось гэты. І пангорму паспрабуем проста ў прывітанні атаку. Паглядзім. Не трапляе. А чым цябе біць? Заклёнам, я так разумею, больш варыянтаў-то няма. Нешта гэткае дзіўнае, каб потым успаміналі гэтую гульню з сіпланёю. Такога хапае у самым бездані стыма, я думаю, можна знайсці, я толькі не ўпэўнены, што гэта я змагу стрыміць. Бо стрым, мне падаецца, Twitch мяне пашлі нахрен.
могілки ўсе зараз парухаем тут. Ага, і тут лесвіца ёсць. Цікава, што тут адбываецца-то? Яшчэ лесвіца. Даўно не было, заявіліся. Так, нам патрэбна лячэнне ці не? Ну, в прынцыпе, у нас жа ёсць нармальны такі ежык. Чаму бы не? Чаму бы не палячыцца, калі можам? Ёсць яшчэ... Вось, моцна 2 падвышае. Працягваем гэта рабіць. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Так, давайте... Вось гэтае полымя цёмнае, яно вельмі эфектыўнае. Давайте яшчэ накладзем... ну вось ён няхай цёмнае полымя. Астатнія просто звычайнымі атакамі, хутчэй за ўсё мы іх усіх заб'ем. Літаральна ў гэты момант. Не забіла? На здзіўленне. Давайте тады... Так, ты абарону. Ты тады... Накладзі статусы просто, можа. Блин, я пропустил атаки. Так, трэба. Я просто зараз... Тут есть такая справа, что калі ты ціскаеш управа, то... Блин, яны ману сожралі ў мяне. Калі ты ціскаеш управа, гэта пропускае ход за бягучага персонажа. Калі ты націснеш управа дастаткова разоў, то гэта пропускае ход увогуле. А я управа націскаю для таго, каб абраць цэль. Ну, просто вось іншую цэль, альбо заклён абраць іншай. І ўсё, як бы кабзда. Зараз мана ўжо падскончылася ва ўсіх. Давай вось так. А ты што ў нас можаш? Ты не халеры мы не можам? Давайте, ну вось, галоўны герой. Атрымай ману. Вы глядзіце, атака прайшла. То бок атакі ўсё ж таки праходзіць. Я думаў, што абавязкова заклёнам атакаваць. Так, іх, блин, ману яны высмокталі ўжо ўсю. Я літаральна пахадзіў один раз. Звычайнымі атакамі. Просто спадзяемся, што трапім. Балюча. Маны просто няма. Нарэшце, трапіў. Ёсць. Кого што з гэтымі лесвіцамі? А я магу імі скарыстаць? Нешта незразумелае, там прывіды нейкія жудасныя. Так, трэба... Альбо, мне падаецца, нам трэба просто памерці, альбо схадзіць дадому, нешта гэткае. Давайте, можа, сходзім да выхада пакуль. Мы тут пачысцілі нармальна? Ага, а дзе бліжэйшы адпачынак будзе? Прасей, падаецца, памерці. Вось насамрэч. Там відавочнае месца адпачынку, гэта зараз хата наша прыходзіць мне толькі ў галаву. Воу! Я сваім жукам у кватэры даў ежу, і яны далі мне артефакты ўзамен. Окей. Так.
Так, дзесьці ў кагосьці было обедавай. Щит. Обороняет от руты полностью, так? Блин, мне падаецца, я яшчэ магу пераапрануць адзенне, па тыпу вось гэтую зброю даць камусьці яшчэ. Мне ж тады трэба знайсці замену, так? Джоліці, хто у нас самая высокая? 20 тут. Тут 19. У нас 12. Вось ты самый Джоллі у нас. Але і так моцна б'е, нават без нічога. Мне просто падаецца гэты меч, які ў нашага дэмана, ён поўная херня яму. Ён піша, што наносіць Джолі дэмэдж. Я не пэўнены, што гэта такое. Ну, блин, пакіну. Так. Гэта я спадзяюся, у багему ўсё добра. Я бачыў, я зноў жа, я апошнім часам з-за таго, што шмат працы, і літаральна у мяне праца, стрым, і потым я іду адпачываць ужо адразу, то я не сачу, мне не просто не паспяваю сачыць за соседкамі. Я бачу, што нешта здарылася, там яна ўпала нешта, і я бачу на гэтым самым на ложку, як яна траўмаваная. Спадзяюся, ўсё добра з ёй. Так, а чему у нас максимальное здоровье такое низкое? Ему есть у нас мясо. Сколько у нас мяса? Одно. Очмуреть, у нас нема мяса. Так, это жуков уже все отдали. Котики. Добро у вас? Добро. По грошах нормально. Я просто не вельмі разумею... Гэта смешна гаварыць пра гэтую гульню. Я трошки тут не разумею. Проехали уже, неважно, что я там не разумею. Я не ведаю, як з кліпамі працуе. Я шчыра увогуле не ведаю нават і блізка, як гэта працуе. Мне падаецца, трэба лавіць момант адразу. Ну, па тыпу, вось у моманце апошні там... Не ведаю, я не падкажу. У мяне ёсць, я бачу зараз... Так, я магу па тыпу кліп that, але я ніколі гэтай штукай не карыстаўся. Я не ўяўляю, як яна працуе. Ці варта ісці ў горад і нешта рабіць? Там у нас ёсць... Там у нас ёсць... Не, жукоў я ўжо там падавіў. Не патрэбна. Можам схадзіць у вось гэты пад сусветам Дардарак і скарыстацца нашай гэтай... Мы можам яшчэ жукоў падавіць там, у тым месцы. Ідзем у Андердарк. Мне падаецца, што ўсе гэтыя, што там поўзаюць, гэта таксама жукі, з якім можна ўзаемадзейнічаць, не? Нельга? Атрымліваецца, што не. Усё гэта не мае сэнс тады. Ну так. Яны там просто дэкарацыя. Блін, шкада. Да катушкаў я ж толькі што ад іх, там у іх усё добра. Блін, а як тады пралезть? Тыя прывіды проста, яны даволі непрыемныя. Па ім цяжка трапіць, яны з'ядаюць усю ману. То бок, ну, мы з імі змагацца будзем літаральна без маны.
І найбліжэйшае месца, дзе палячыцца, гэта вось да хаты ехаць. Можна, зразумела, можна там па тыпу атакамі і смерцямі гэта ўсё спрабаваць, ну такое сабе таксама. Опа. Крышталік. Вось крышталік нам вырашыць усё. Мапа. Одна на спуску. Ну то бок яна можа падказаць нам, дзе ўсе спускі ёсць. Не тое, каб я збіраюся карыстацца актыўна. Таму што навошта? Калі я магу ўсё адкапаць. Правильно? Запусцілі нейкія маятнікі. Могілкі зараз усе выкапаем. Вандалы. Але гэта могілкі. Гэта гульня пакідае вельмі шмат пытанняў. Так, гэта... Яны ўсё роўна забяруць у нас усю ману, таму мы просто карыстаемся заклёнамі ва ўсе бакі, пакуль яны ёсць. Ну вось, один заклён, у нас ужо два персонажа не могуць магіяй карыстацца. Так. Тёмнае полымя. Ну і давайте звычайнымі атакамі, мне падаецца, што гэта тёмнае полымя іх даб'е. Ёсць. Так, у нас былі месцы, якія мы не праверылі яшчэ. Вось гэтыя, мне падаецца, яны будуць даволі небяспечныя. Ну вось. Паляць зараз. Культыст. Мяса нейкае. Давайте галоўнае вось сюды. Так, я нешта збіўся. Ты, калі ласка, спешалам, калі у цёмнае полымя, якое у нас амаль скончылася. Культыст нават самага пачатку заявіўся. Ну, карацей, цёмнае полымя не працуе, калі ў цябе няма шмат моцы. Атака такая сабе атрымліваецца. Так, што яшчэ можам? Дэтанацыя, ўсё гэта бессэнсоўна. Канфуз лепей няхай паспрабуй накласці. О, у нас нават аднаго забілі. Тады ўсе, калі ласка, правага атакуйце. Можа, яго заб'ем. Атрымалася. Ёсць. Яшчэ вораг будзе. Можа, гэта была дрэнная ідэя. Калібрацыя... Не? Магчыма, я зараз сам сабе падставу зрабіў. Так, усе атакуйце гэта жывёлку. Вы паглядзіце.
Слухайте, можа я тут зараз усё і разрулю. Я думаў, што мяне гэтая група заб'е. Але я не супраць, каб мяне ўжо забівалі. Мне патрэбна вяртаць усю ману і здароўе. Ёсць. Ну, зараз ну ўжо павінны нас забіць. Не паверу, калі ў нас усё мы ўсё працягнем жыць. Так, мінус яшчэ адзін персонаж, у нас двое толькі засталося. Ёсць, шмат мяса. Але ж я разлічваў, што нас заб'е. Так, ну ты-то павінен ужо. Павінен ужо нас забіць. Калі ласка, мне патрэбна смерць. О, давай. Няўжо мы яго заб'ем? Ну, у прывіда складана трапіць, асабіста, калі ў цябе слепата. Оп, мінус галоўны герой. Не павінен я гэта перажыць. Ну, не павінен. О, нарэшце. Адпраўляемся ў наш сусвет пасля смерці. Нам патрэбна гэтая мясарубка. 16 мяса туды адпраўляем. Максімальнае здароўе ўсіх у паці вырасло на 32. Адпачнем. Калі паглядзець, то крышталікаў у нас засталося толькі 2. То бок, я думаю, што мы дзесьці вельмі блізка да канца гульні. Але я не думаю, што я змагу дабіць так хутка. Ну, по типу, крышталікаў з кожным разам усё менш і менш. Так, а які я браў? Ніжні, мне падаецца. Я набраўся ўвогуле нешта? Не выглядае, што я набраўся. Ага, не, ўсё правильно. Усё то. Так. Адразу цёмнае полымя. Ты, калі ласка, проста атаку. І таксама цёмнае полымя, і ты цёмнае полымя. Бо сэнса затрымліваць гэта няма. Чым даўжэй я з імі змагаюся, тым менш у мяне здароўя. О, здароўя, маны. Вось гэты прывід, ён як засмокча, дык усё, не пабачым потым. Так, тут дзесьці спуск павінен быць. Вось он. О, тэлевізор, вы паглядзіце. Угу.
Песня здоров'я. Працягваем херачыць цёмным полымем. Што яно дае? Вяртае 50% здароўя ўсім. Не халеры моцная. Гэта мы накладзем канфуз на ўсіх. І, калі ласка, ну ўжо там не той, каб варыянт, проста атакамі звычайнымі. Толькі мне такіх статуй невялічкіх трэба актываваць. Я зараз вось гэтыя статуі, якія рухаюцца невялічкія, я іх... О, блин. Іх запускаю, мне падаецца, у выніку павінна адчыніцца дзверы ў цэнтру. Куды я іду? Окей. Окей. Як скажаце. Пачнем на гэтым ложку. Падаецца, гэта дзіўнае месца нават па мерках гэтага сусвета. Дасканала зараз ужо усе магільнічкі праверым. Потому што яны тут сядзяць? Ёсць. Так, зноў прывіт таму цёмнае полымя. Адразу канфуз на ўсіх. Зноў цёмнае полымя за цябе. І ты таксама у нас. Будь ласка, цёмнае полымя. Ёсць. Вось. Знайшлі спуск яшчэ адзін. І яшчэ адна пачвара. Цёмнае полымя, канфуз, усё па-старому. Тут уже звычайнымі атакамі будзем за іх біць, бо іх мана не хопіць. Ёсць. Статуя таксама. Будзем пашукаем яшчэ. А мне падаецца, гэтых спускаў ўжо амаль не засталося. Ну, можам, вядома, мы можам пайсці і паглядзець мапу, якая ў самым пачатку ёсць пад зямлёю, каб падглядзець усе гэтыя спускі, але ж у мяне ёсць адчуванне, што можа нейкая сакрэтка будзе, можа я нешта прапушчу. Ды і ўвогуле прыемна ўжо ўсё раскапаць, дык усё раскапаць. Так, канфуз. Новый звычайнай атакай. Оп, ёсць. Ну ўсё, гэтыя атакі па мане пашлі, мы не пабачым свае маны ўжо да канца. No, трапь.
Да и что ты будешь робить? Прывиды клятые. Можа у нас нешта я прапусціў, у нас ёсць нешта, што дапамагае трапляць у ворагаў. Таму што гэта непрыемна. Так, ты можаш палячыць так-то, у прынцыпе. У нас жа ёсць новая магчымасць, вось гэты заклён. Ага, ёсць. Палячыліся. Так, наша моц, ты... Лячэнне. Усім. 2 разы і ўсё, усе ў нас здаровыя. Так, там была лесвіца, але мы пойдзем зараз пашукаем. Не магу я тут? Дакладна ж павінна быць праход. Каму мы сюды можам падняцца, не можам прайсці далей. Ага, схаваныя 2 бурыта. Добра. Там, мне падаецца, праход, якога я не заўважыў раней. Так, мы можам тут зноў падняцца і адпачыць. Ёсць. Усё здароўе і мана на месцы. Ну, давай, дамагайся. Так, цёмнае полымя. І далей па спісу. Так, ты таксама цёмнае полымя. Оп. Ну всё, мінус ворагі. Лёгка. Мне падаецца, гэта была апошняя, гэта значыць, што я магу, зараз я зноў пасплю там на ложку, бо ён блізка. Мне падаецца, тады у цэнтры пад зямлёю ёсць нейкі рычаг, які можа, калі я яго націсну, нешта адбудзецца. Перад лесвіцай вось тут, перад дзвярыма дзіўнымі. Но, не жадаю кранаць, пусці мяне, гульня. Ось, дякуй. Так, яно павінна быць ось тут? Альбо дзе? Права, і яшчэ адна. Вось гэта спуск. Во, ёсць. Угу. Нешта рухаецца зверху. А это дакладна павінна быць гэтая дзвер. Ёсць. А вы хто такія? Добра. Яшчэ ворагі. О, ё-моё. Ты, блин, які хоррор пачаўся. Глядзяць яны на мяне. Статус нейкі накладваюць. Ну, раз уж яны набягаюць усе, то давайте іх усіх і пераб'ем. Скарыстаемся, каб не глядзелі на нас. Чакайце-ка, вось ты? Выкарыстай мяса. Істычнае. Это павінна абараніць нас ад гэтых статусаў. Ось, ад гэтай галеры. Так, з'ядзім трошки ежы. Ёсць. І
Я так уже гляджу на час. Так, то мы уже 3 гадзіны. Незаўважна праскачылі. Я буду зараз... не буду, чакайце-ка. Просто атакаваць. Буду скончваць гэтую бойку і пагляджу, хто у нас чым займаецца. Тры гадзіны вось гэтага, так. Не, я скажу, пасля першая гадзіна самая складаная. Першая гадзіна самая складаная. Так, я тут сюды забягу, захаваюся. Нават яшчэ одно дадатковае захаванне зраблю. Гульня выключная у сваім сэнсе, але адчуванне ёсць такое, што спецыяльна яны, ну, па тыпу, нам трэба зрабіць гэткае, што амаль ніхто не рабіў. Ну, па тыпу, абсалютна нейкае нешта чалавек, хутчэй за ўсё. Я так разумею, пачатку быў аўтара, імя аўтара, калі гульню запускаў. І мэта была зарабіць нешта гэткае, што не паўторнае і што складана пабачыць. Таму я ўпэўнены, калі ты робіш нешта унікальнае, неважна, што ты робіш, у цябе заўсёды знайдуцца тыя, хто каму гэта спадабаецца. Ну, па тыпу, таму што гэта унікальна. Просто за факта таго, што людзі гэтага нідзе ніколі не бачылі. Вось, я не настолькі разбіраюся ў мастацтве, але ёсць адчуванне, што гэта натхнённа, ну, нейкімі працамі і ну, гэта па тыпу не чалавек сам усё прыдумаў. Ён скампанаваў гульню, тое, што ён бачыў дзесьці яшчэ і скарыстаўся гэтым як асновай для вось гэтага. Пры гэтым, зноў жа, геймплейна яна даволі простая. Ну, яе ёсць простая механіка. Я скажу, што гэта далёка не далі. Ну, гэта нешта не падобна. Вось. Я не памятаю. Вельмі падобна на... Ну, гаварыў... Nine Ravens гаварыў ужо, называў, на што падобна. У нас зараз хто чым займаецца? Шаграэль гуляе ў Майнкрафт. Мне падаецца, ідэальнае было бы сканчэнне зараз на Майнкрафт пераключыцца. Вульгары зараз у GTA у хаос-модзе. Nine Ravens пачаў свой стрым і малюе зараз. І я думаю, мы пойдзем да яго, падзяліцца ёсць хочацца чым. І куткі зараз у Vampire the Masquerade. І малаток гуляе ў Slime Rancher. Вось чаго не чакаў ад малатка да гэтага Slime Rancher. Рэкамендую наведаць усіх іх. Ва ўсіх ёсць цікава сёння, я ўпэўнены, паглядзець, чым займаюцца. І калі што, я не ўпэўнены, ці ёсць у мяне спіс усіх іх у рэкамендаваных на маім канале, вы можете паглядзець унізе у Твічы. Там, звычайна, у мяне спісак усіх. Я даўно яго не аднаўляў, але ён плюс-мінус, ну там большая частка з таго, якую пералічыў, павінна быць. Вось, я перадам вас далей да Nine Ravens'а. Раз уж дабіваць, дык дабіваць, паглядзім на мышапаўкоў. Просто адчуванне такога раздзічанага вар'яцтва. І ёсць такое. Ёсць. Ёсць не проста па тыпу... Ёсць творы, якія спрабуюць чалавек, ну, праз свой болеч нейкую распавядае. Гэта не адзін з іх. Гэта адзін з тых, які чалавек спрабуе у такое... Не ведаю. Я, можа, зараз пакрыўджу аўтара просто этой гульні. Вось, але ёсць адчуванне трошкі штучнасці. Так. Ёсць такое. Я адпраўляю вас да стылістыка Yellow Submarine. Есть такое. Адпраўляю вас да Nine Ravens'а, і мы працягнем эту размову ўжо ў яго. Паляцелі.